Так, пацаны і дзяўчаты, хто таксама любіць варэники? Ох, арчык шурч мярдзючы, ой, якая вячэра ў яго. Зараз нарубіцца і да гары ляжаць. Ну, я заўсёды з варэннем, жакой, капуста. Вось гэта цямнейшая, гэта капуста, гэта з бульбаю. Ух, зараз насабачусь. О, пасля таго, як атварылі, бачыш, трэба на скавраду, трэба абавязкова паджарыць, каб яны жоўценькія ажны былі. Во, пацаны, дзяўчаткі, бачыце, якія? О, сама смачнейшая, гэта з бульбой. Бульбу туды цабулі, туды можаш маленькія кавалачкі салу яшчэ, гэта з бульбой перамешаў, паджарыў, перамешаў. Вось, а з капустаю, то капусту тады трэба квашану яе паджарыць. І ўсё, і варэнікі ў цябе будуць адныя з бульбою, цямнейшыя, гэта з капустою, святлейшыя, гэта з бульбою. Ну, а чых шурч мярдзючы, ужо зараз налупіцца.